С заботой о детях в детской поликлинике «Молодечно» завершен ремонт 4-го этажа. Врачи вернулись в свои кабинеты, а пациенты оценили комфорт и уют. Тему продолжит наш корреспондент. Усе пациенты заўважаюць одно. 4-й паверх пасля рамонту як быццам стаў прасторнейшым. Не, сцены будаўнікі не пераносілі, а дасягнулі такога эфекту дзякуючы умела падабранай каляровай гаме. Малочныя і карычневыя таны ствараюць пачуццё камфорту, а вазоны свежыя гардзіны на вокнах яго ўзмацняюць. Ва ўсіх 15 кабінетах, а таксама на калідоры, замянілі вокны і дзверы, устанавілі светавыя прыборы. Бацькі і дзеці усе змены да лепшага не маглі не адзначыць. Мы сами из Чисти бываем часто в детской поликлинике, приходится бывать, как у меня 2 детей. Вот сегодня мы пришли на прием к лор-врачу и зашли в кабинет. Конечно, мне здесь очень все понравилось, впечатлило ремонт. Хотелось бы, конечно, чтобы вся такая поликлиника была красивая, не только в этом кабинете, не только на этом этаже. Усе работы вяліся гаспадарчым спосабам. Наводзілі прыгажосць тут розныя будаўнічыя арганізацыі. Цана пытання – 900 мільёнаў рублёў. За 5 месяцаў гэта сума матэрыялізавалася ў новую плітку на падлозе і сантэхнічнае абсталяванне, даведзеныя да толку сцены, працэдурныя і падсобныя памяшканні. Нават карціны з мульцяшнымі героямі. Усё для таго, каб не было сумна маленькім наведвальнікам чакаць прыёму да ўрача. Мы стоим в плане ремонта по нашей УЗ Молодечнинской ЦРБ. Очень надеемся, что мы будем и дальше ремонтироваться, будем ремонтировать 3-й, 2-й этаж. Очень рассчитываю, что это будет в какой-то другой цветовой гамме. Мы думаем над этим, планируем сделать так же красиво, может быть, даже еще лучше, чем здесь, на 4-м этаже. Комфортныя умовы для медыцынскага персаналу і наведвальнікаў – гэта, зразумела, рэч патрэбная і добрая. Але апошнім часам і пацыентаў перад кабінетамі паменяла. Са слоў кіраўніка установы Інны Саўчык, у дзіцячай паліклініцы практычна вырашана праблема з урачамі вузкіх спецыяльнасцяў. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ.